Ідэя арганізаваць спартыўнае свята для дзяцей, якое б дапамагло ім лепш зразумець сэнс і сутнасць алімпійскіх гульняў у супрацоўнікаў праменьчыка, нарадзілася яшчэ ў мінулым годзе. Некалькі месяцаў спатрэбілася на трэніроўкі, падрыхтоўку атрыбутыкі спаборніцтваў, вывучэнне гісторыі алімпійскага руху. Правесці малыя летнія алімпійскія гульні ў дашкольнай установе вырашылі ў дзень афіцыйнага адкрыцця галоўных стартаў чатырохгоддзя ў Рыа-де-Жанейра. Да ўдзелу запрасілі не толькі юных выхаванцаў, але і іх бацькоў и у всех супрацовников центра. Для нас нет ничего дороже, чем здоровье наших детей. Этим праздником мы хотим показать, что здоровье детей для нас очень важно. Мы хотим воспитать целеустремленность, патриотизм, товарищество. С помощью эстафет мы хотим воспитать коллективизм. И для этого мы организовали этот праздник. Также, так как начались Олимпийские игры, мы хотели бы, чтобы наши дети знали об этих Олимпийских играх, чтобы знали, какие спортсмены представляют нашу страну. И поэтому этим праздником мы хотим показать, что наши дети могут, умеют и будут знать, что такое Олимпийские игры. У малых летніх алімпійскіх гульнях дашкольнага цэнтра развіцця дзіцяці праменьчык прынялі ўдзел дзеці ва ўзросце ад 4 да 6 гадоў. Ім прапанавалі цікавыя тэматычныя спаборніцтвы на спрыт, хуткасць і ўменне працаваць у камандзе. Да прыкладу, малым трэба было пераадолець эстафету з перадачы алімпійскага агню або выкласці з абручоў алімпійскую эмблему. З гэтымі, як і іншымі займальнымі спартыўнымі выпрабаваннямі, дзеці справіліся цудоўна. А таму юныя алімпійцы пажадалі падобнага поспеху і ўсім беларускім спортсменам на стартах у Рыа-де-Жанейра. Я желаю, чтобы были здоровые, крепкие, и скорость, и силу. Чтобы они всегда побеждали. Были здоровыми, счастливыми. Мы желаем им победы, хорошее настроение. Чтобы они победили, и чтобы привезли все медали. Між тым, падчас спартыўнага свята не сумавалі і балельшчыкі. Для іх таксама былі прадугледжаны займальныя конкурсы, віктарыны і рухомыя гульні. Да таго ж, усіх прысутных забаўлялі роставыя лялькі-талісманы малых летніх алімпійскіх гульняў, апранутыя ў арыгінальныя маляўнічыя касцюмы. Яркім і запамінальным момантам алімпійскай праграмы стала прыбыццё на свята супрацоўнікаў Гомельскага абласнога ўправлення МНС на пажарнай машыне. Да таго ж, яны з'явіліся ў суправаджэнні галоўных персанажаў часопіса «Юный воротовальник», «Зайца Фильки» и «Лисы Лильки». Ростовые ляльки-талисманы ладили с детьми жартовные водные забавы, а супрацовники МНС еще раз нагадали малым про безпеку життядейности. Усе удельники малых летних олимпийских гульняв до школьного центра развития дитяти променьшек отримали узнагороды и солодкие призы. А головное – новые веды, уражение и добрый настрой. Вероника Ворошилина, Дмитрий Котов, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».